У полацкім касцёле святого Андрэя Баболі 24 лістапада адкрылася фотавыстава «Хайсы. Віцебскія курапаты», якая распавядае пра злачынныя расстрэлы беларускіх грамадзян у гады сталінскіх рэпрэсій. Сабраныя фотаздымкі расказваюць таксама пра працу ініцыятывы «Хайсы» дзеля ўшанавання бязвінных ахвяраў камуністычнай дыктатуры. Перад прысутнымі выступілі ксёндз Вячеслав Барок, кіраўнік грамадскай дырэкцыі народнага мемарыялу «Курапаты» Алесь Чахольскі, старшыня грамадскай ініцыятывы «Хайсы» Ян Дзяржаўцаў, старшыня легіёна Марыі з Віцебскай курыі Алла Пячікова. У «Хайсы» на место сталинских расстрелов мы попали, дякуючи мясцовому жыхару Кудинову Ивану Рыгоровичу і ягоному брату Сергею. Яны распавялі нам, як хадзілі ў грыбы і натрапілі на гэта месца. Ну, а потым уже я папрасіў яго, каб ён паказаў, ну і ён нас туды звёў і паказаў. Прэм'ера фотавыставы адбылася ў віцебскім катэдральным касцёле 30 кастрычніка. Цяпер арганізатары абяцаюць правесці па розных раёнах Віцебскай вобласці і Беларусі. У Полацку выстава прабудзе як мінімум тыдзень. Пасля Полацка гэта фотавыстава пераедзе ў Глубокае, у касцёл Святой Тройцы. Вельмі добра, што выстава «Хайсы. Віцебскія курапаты» мае працяг. Распачалася на пару тыдняў таму назад у Віцебску, у нашым катэдральным саборы, на якім прысутнічаў наш біскуп, ардынарый Олег Буткевіч, а сёння мае працяг у Полацку, у касцёле святого Андрэя Баболі. Сёння мы ў Полацк привезли с Яном Дзяржаўцам его фотовыставу «Хайсы. Віцебскія курапаты». Яна была перад гэтым у Віцебску адчынена, і мы плануем яе правесці па і Віцебскай вобласці, а потым можа і па Беларусі, таму што мы хочам нагадаць аб той гісторыі, якая была у нас у дзяржаве. Страшная крывавая гісторыя сталінскага расійскага камуністычнага геноцида. Чаму я весь час так само кажу пра расійскі геноцид? Таму што каля 80% супрацоўнікаў НКВД былі па нацыянальнасці расейцы. Яны прыязджалі на нашу тэрыторыю, працавалі вахтавым метадам, пару тыдняў, як кажуць, пастраляюць, пап'юць гарэлачкі і паехалі ў свае ўнутраныя расійскія губерніі. Прыязджала наступная партыя. Чаму па сённяшні дзень улады так не хочуць адкрыць тую інфармацыю, якая яшчэ ёсць у архівах, яшчэ не ўсё паспелі знішчыць. І чаму сёння не хочуць адкрыць гэтыя старонкі этой гісторыі, не хочуць адкрыць прозвішчы тых, хто стаў ахвярай у 30-е гады 20-го стагоддзя, і не хочуць таксама адкрываць прозвішчы тых, хто быў катам. Улады, на мою думку, не прызнаюць гэтае месца як месца камуністычнага тэрора, таму толькі што яшчэ да гэтай пары праводзіць у жыццё сучаснай улады тую ж ідэалогію, што і ранейшыя улады. Яны не адрозніваюцца адна ад другой. Тыя ж самыя людзі знаходзяцца ва ўладзе, толькі яны перафарбаваліся. І, канешне, прозвішчы вядомыя. Канешне, у архівах гэтыя імёны ёсць. Падманвае той, хто кажа, што няма ніякіх звестак. Звесткі ёсць, не ўсё паспелі знішчыць. Звесткі ёсць, а справа ў тым, што той, хто баіцца адкрыць інфармацыю, баіцца таксама помсты. Баіцца помсты, што прозвішчы паявяцца. Прозвішчы тых, хто, быць можа, сёння займае высокія пасады. Прозвішчы тых, хто сёння кіруе. Прозвішчы тых, хто сёння засядае на гэтых крэслах уладных. Вось прызнаць тое, што расстрэльвалі людзей таксама, як і немцы, як фашысты. Ну, як это можна такое прызнаць? Злачынстве. Это злачынство супраць чалавечнасці, а это караецца па закону, і тэрміну даўніны няма. Гэтае прозвішча трэба адкрыць не дзеля таго, каб узбудзіць помсту і адпомсціць дзіцям тых, хто ў мінулым здзяйсняў
злачынства. Гэта прозвішча трэба ведаць перадусім дзеля таго, каб мы сёння сучаснікі паміж сабою маглі знайсці паяднанне. Да, каб мы маглі назваць зло па імені, яго акрэсліць, сказаць, хто быў катам, хто быў ахвярай, але сёння былі здольнымі, назваўшы гэтае зло па імені, папрасіць у адзін у аднаго прабачэння. Сёння нам патрэбна гэтага паяднання ў нашым грамадстве беларускім. І я малюся кожнага дня, прашу Бога, каб гэта хутчэй надышло. У момант, калі над Беларусю вялікая пагроза незалежнасці, і гэтыя расейцы, которые кажуць, мы хочам паўтарыць, і там падымаецца культ Сталіна, забіўшы 2 мільёна беларусаў падчас гэтых рэпрэсій, мы хочам нагадаць людзям, будьце пільнымі, і трэба за сваю зямлю і за свой дом, і за сваю маёмасць, і за сваё жыццё трэба змагацца. Ніхто сюды не прыйдзе за нас гэту справу рабіць. Для добра нашага, для добра краіны, народа, нацыі мы патрабуем даведацца гісторыі і патрабуем таксама зрабіць адпаведныя высновы, каб у будучым на нашай зямлі такія трагедыі не маглі паўтарыцца.